Амаль год ішлі дыскусіі вакол глабаальнай рэканструкцыі брэскай крэпасці, якая чакаецца да тысячгоддзя горада. Гісторыкі, маркетолагі і прадстаўнікі брэскай грамадскасці прымалі ўдзел у абмеркаваннях. І вось нарэшце прэзентацыя агульнай канцэпцыі адбылася гісторыко-культурны проектект брест 2019 стартаваў у лістападзе мінулага года па ініцыятыве рээска гарвыканкама і владимира микуліка масковская бізмена з брэскімі караняміналенне крэпасці гэта магчымасць для выхада меморыяга помніка на но ўзровень існавання межы і масты ключавы паняцці прадстаўлены канцэпцыі брест як трансмежнай тэрыторыя і як мост паміж усходам і захадам мінулым пакаленнем і пакаленнем новым. Гэта будзе музей пад адкрытым небам, дзе можна будзе гуляць і атрымліваць досвед фартыфікацыі 19 -го стагоддзя. Ключавы момант там будзе навучальны і навуковы цэнтр, што будзе прызвычайны як для маладога, так і для старэйшага пакалення годна концепцию брэсску- крэпас чакаць вельмі сур'ёзныя змены плануецца што на ўваходзе наведальнікаў будзе сустракаць візіт-энтр дзе можна будзе ў медыфармаце азнаёміцца з гісторыі крэпасці сэрца комплекса цитадельь магчыма пераўтворыцца ў музейны востраў важное рашэнне дэкларавае ў канцэпцыі архітэктурны вобраз брэсскай крэпасці павінен застаться нязменным будзе праведзена толькі рэканструкцыя прычым цалкам паводле архіўных дакументаў і яны ёсць варта азначыць что магчымасць такой скрупулёззна работы с архівамі з'явіць до недалекие советские времена любой интерес к чертежам участка государственной границы но ну, он вряд ли вызвал бы понимание в соответствующих структурах фактически только с 2000 года можно похвастаться тем что большая часть документов доступны рядовому исследователю на них не лежат какие-то абсурдные грифы секретности либо любые другие ограничения яшчэ одно важнае пытанне якое хвалявала беррасцейцаў наколькі у абноўленай крэпасці буду адлюстравана гісторыя сярэднявечнага брэста калі раней абмяркоўвалася магчымасць аднаўлення асобных будынкаў то у выніковай канцэпцыі спыніліся на тым што ў стары город будзе прадстаўлена толькі ў віртуальным выглядзе у адным з візіцэнтраў самай спрэчнай часткай праекта стала прапанова стварэння тэрыторыі для пікнікоў у адной з частак фортэцы рэзка супраць яе выказаўся дыракцыяй брэскай крэпасці рыгор бусюк ідэя ж якая безумоўна спадаба ся ўсім гэта прапанова вярнуць у фартэцу ў паветранай шары, якія на пачатку два стагоддзя знаходзіліся ў брээсце на ўзбраенне. Аўтары падкрэсліваюць канцэпцыя не канчатковая. Праект яшчэ чакае усе агульнае меркаванне, удзел у якім можа ўзяць кожны рэстаўчанін бо ягонае значэнне для горада складана пераацэніць. Па разліках марккетолагаў адноўную брэску крэпа штогод будуць наведаваць прыкладна 2 мільёны турыстаў. Алекс александр Кааськова-сельпалхоўскі абласныя навіны брст.